Кавалюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес Делун, дядька Гарри тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з хамфом спявай. Потиху, Уоллес. Адным ранкам хамф гуляў у гасцёўні. І чуў, як Уоллес бегае паверхам вышэй. Часамі Уоллес бегаў вельмі шмат. Уоллес! Цікава, што робіць Уоллес? Мама! Так, Хамф. Можна мне пайсці паглядзець, што робіць Уоллес? Добра. У кватэры Уоллеса было вельмі шумна. Вітаю, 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 Хамф. Ох, сёння Уоллес ізноў супертыгр. Ці Уоллес не замалы, каб глядзець супертыгра? Але гэта ягоная улюбёная праграма. Вітаю, Уоллес! Я не Уоллес. Я супертыгр. Паціху, Уоллес. Супертыгр вельмі хуткі. Табе падабаецца супертыгр, Хамф? Не ведаю. У мяне дома супертыгра няма. А тут ёсць. Супертыгр. Пяу-тю-пю. Часамі Уоллес быў вельмі смешны. Мама Хамфа пацікавілася, ці не хочуць Хамф з супертыграм у парк. Так, так, так. Цішэй, Уоллес. Я буду скакаць. І я! Возьмемся за рукі. Мне не трэба. Трэба ўзяць мяне за руку, каб перайсці дарогу, Уоллес. Але я супертыгр. Ой, хутчэй. Нават супертыгр трымае маму за руку, калі пераходзіць дарогу. Ходим, ходим. Давай, Хамф, бяжым. Тудум. Памалу, Уоллес. Трэба быць асцярожнейшым. Я супертыгр. Вітаю, Хамф. Вітаю, Уоллес. Яу, кутюм, бяу. Уоллес сёння супертыгр. Бум-бум, жывёлкі. Уоллес, ты наступіў мне на ногу. Прабач, але я супертыгр. Мо табе лепш пакуль перастаць быць супертыграм. Я згодна. І я. Уоллес мне больш падабаецца. І Уоллес паспрабаваў некаторы час пабыць Уоллесам. Ён гуляў на турніках з Лун і Хамфам. Потым яны па чарзе каталіся на жывёлах. Наперад, жирафа! Наперад, кіт!
Моя черга. А потым Уоллес забыў і зноў ператварыўся. Наперад! Паціху, Уоллес! Хутка бегаць весело! Я супертыгр! Але супертыгр зусім не глядзеў, куды бяжыць. Оу! Ох, Уоллес, усё ў парадку? Я ударыўся галавой об арэлі. Прыемна мець маму. Бедный супертыгр. Я не супертыгр. Я Уоллес. Трэба памаленьку і глядзець, куды бяжыш, Уоллес. Так ты больш не ўдарышся. Добра. Хамф, Лун і Уоллес зноў пайшлі гуляць. Але Уоллес рухаўся вельмі марудна. Уоллес, ты добра сябе адчуваеш? Хочаш яшчэ раз на горку? Уоллес узбіраўся вельмі марудна. І з'язджаў таксама вельмі марудна. Хутчэй, Уоллес, і я хочу скаціцца. Часамі Уоллес быў вельмі смешны. Хамф, Лун і Уоллес па чарзе скочваліся з горкі так павольна, як маглі. Паціху таксама бывае весела. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай.